У якой краіне з'явіўся першы банк? Адкуль пайшло слова іпатэка? І чаму капейка атрымала такую назву? У тэхнічным універсітэце імя Сухога прайшоў урок фінансаў. Яго прымеркавалі да 50-годзя ВНУ. У мерапрыемстве, правядзенне якога ініцыяваў Нацбанк, удзельнічалі зоркі беларускага шоу-бізнесу. Яны задавалі студэнтам, якіх сабралася каля 1500 чалавек, цікавыя і каверзныя пытанні. Па выніках віктарыны самыя дасведчаныя і эрудыраваныя атрымалі прызы. На іх арганізатары не скупіліся. Парасоны, рукзакі, футболкі, кепкі, тэрмакубкі і яшчэ шмат падарункаў засталося на памяць аб гэтым арыгінальным фінансавым уроку. У нас непасрэдна мерапрыемства для студэнтаў, а для студэнтаў у нас разработана індывідуальная праграма, потому што студэнты – это та катэгорія населення, которая, например, очень много платежей проводит в интернете. И, соответственно, там может быть и мошенничество, и вот как избежать, скажем так, неприятных последствий. Вот такой блок вопросов и ознакомительный блок, он тоже будет.